Гэта рацыя, на сувязі палітык Павел Латушка. Вітаю вас. Вітаю вас. Рацыя. 2 тыдні таму Пуцін ляціць у Пекін, абмяркоўваюць вайну, Украіну, безумоўна, Беларусі, я перакананы. Вяртаецца, значыцца, Пуцін, ляціць у Менск у хуткім часе, звышпрадстаўнічая дэлегацыя, новы міністр абароны Белавусаў, Лаўроў і гэтак далей. У той жа час здымаюць кіраўніка генштаба Гулевіча, які, як мы ведаем, быў супраць удзелу лукашэнкаўскіх войскаў у вайне ва ўкраіне, ставяць Паўла Муравейку, такі вось небяспечны камедыянт, я бы нават так гэта назваў. Гутаркі пра выпрабаванні тактычнай ядравай зброі, сумесныя вучэнні, Беларусь уцягнутая ў гэтае абмеркаванне. Цягам месяцаў мы з вами папярэджвалі пра небяспеку вайны ў Беларусі, што існуе такая рэальная імавернасць такой вайсковай катастрофы. І вось пакуль што ўсё разыгрываецца як па нотах. Што вы пра ўсё пра гэта думаеце? Да, вельмі важнае пытанне. Таксама быў у напружанні, калі Пуцін прыляцеў у Мінск, і да гэтай пары таксама мы не ведаем дакладна, аб чым яны размаўлялі, да чаго гэта можа прывесці. Але зразумела, што просто так Пуцін не прылетае у Мінск, просто каб кавы папіць і гарбаты, правильно? Яны абмяркоўвалі даволі доўга з Лукашэнкам яшчэ ў Маскве пытанні, таксама яны абмяркоўвалі і пытанні, як сказаў сам Лукашенко, міру і вайны і міра у Мінску. Цікава, што яны пачалі размаўляць па начах. Да? Я думаю, што і раней гэта было, але Лукашенко хваліўся яго прэс-служба, што ў Маскве яны размаўлялі там да 3 гадзін ночы, што яны слухалі справаздачу Шойгу і Герасімова. Зараз у Мінску яны да паловы 4-й раніцы размаўлялі. Такія сталінскія традыцыі. Да? Па начах працуем, а да абеда пазней спім. Дзіўныя падыходы, да? Но менавіта па начах і такія злыя, дрэнныя рэчы і рыхтуюцца. На жаль, мы разумеем, што там ідуць размовы сапраўды аб зноў выкарыстанні тэрыторыі Беларусі ў мілітарных мэтах. Але, конечно, у якой ступені, якім чынам, гэта вось вялікае пытанне. Но калі мы паглядзім з вами, што адбываецца за апошні час, за апошнія дні, тыдні, фактычна кожны дзень дзесьці прыкладна 200-300 нелегальных мігрантаў штурмуюць мяжу з Польшчай. Адначасова на тэрыторыі Польшы праводзяцца дыверсіі, рэальна праводзяцца дыверсіі. Было падпаленне гандлёвага цэнтра, буйнога гандлёвага цэнтра, дзе там знаходзілася, бадай жа, калі не памяняюсь, там некалькі сотняў розных магазінаў, склепаў. Вось, крамаў. Так, а зараз была інфармацыя аб тым, што спецслужбам Польшы ўдалося ліквідаваць чарговую дыверсію ў гандлёвым цэнтры. Яны не падаюць у якім, але было закладзена 8 дэтанатараў. 2 з іх спрацавала, і гэта не дазволіла падпаліць гэты гандлёвы цэнтр. Фактычна яны затрымалі аднаго злачынцу, другога усталявалі. Але што адбываецца? Дыверсіі, рэальныя дыверсіі на тэрыторыі суседняй краіны. Шпіянаж, гэты суддзя Шміт і гэтак далей, і гэтак далей. Цікава, кстати, я тут зраблю такую рэмарку, што Лукашенко прызнаўся ў гэтых дыверсіях. Некалькі месяцаў таму назад, калі вы памятаеце, бадай жа у сакавіку, я не памыляюся, ён праводзіў нараду са сваімі міністрамі абароны, унутраных справаў, кіраўніцтвам КДБ, генералітэтам, там сядзелі ўсе палкоўнікі, усе ваеннай форме, і падчас гэтай нарады, выступаючы, ён сказаў, што бліжэйшым часам на тэрыторыі Польшы адбудуцца акты дыверсіі. Так вось, гэты акты дыверсіі адбудуцца пад беларускім і расійскім сцягамі. Так я папярэджваю, што гэта не мы будзем рабіць дыверсіі, а дыверсіі гэта будзе рабіць ЦРУ, зразумела ж, ЗША за гэтым павінна стаяць, і польская выведка. Фактычна тады ён прызнаўся, што ідзе планаванне, падрыхтоўка да дыверсіі на тэрыторыі Польшы. Дарэчы, таксама Літвы. Пасля гэтага адбылося вербоўка грамадзянінам Беларусі 2 грамадзянаў Польшы, злачынцаў, якія спрабавалі забіць Волкава, аднаго з лідараў расійскай апазіцыі, паплечніка Навальнага. Гэта адбылося ў Вільні. Так што мы бачым усе гэты маштабны дзень. Адначасова, і вось гэта роля, якую, я думаю, яны абмяркоўвалі з Пуцінам. Значыцца, большая вытворчасць зброі, гэта дыверсіі на мяжы, ціск на мяжу, і гэта дыверсіі ўнутры, значыцца, краін суседніх.
Яшчэ дадатковы элемент гэта ядзерныя вучэнні. Ядзерныя вучэнні гэта на сёння выглядае, конечно, як ІПСО, як дэманстрацыя сілы. Мы, калі што, мы тут можем вам показать Кузькіну мать. Да? Памяце, як Хрушчоў казаў на паседжанні Генеральнай асамблеі Арганізацыі Аб'яднаных Нацый. Гэта дэманстрацыя сілы. З іншага боку, змены на ўзроўні начальнікаў генеральных на ўзроўні начальнікаў генеральных штаб, начальніка генеральнага штаба і міністра обороны России, напрыклад, а ў Беларусі начальнік генеральнага штаба, таксама могуць штосьці азначаць. Паглядзіце, вы правильно сказали, Гулевич. Я не хотел бы обеливать гэтага генерала, давайте просто рабіць гэта не будем. Все ж таки ён быў начальнікам генеральнага штаба ўзброеных сіл у Беларусі, калі адбылася агрэсія. Ён не хотел уже ў гэтай другой фазе войны, каб беларуская армія ўваходзіла ў войну. І прызначаюць каго? Павла Муравейку. Ну а Павел Муравейка гэта уже легендарная асоба. Ён 2 месяцы тому назад, бадай же у Казахстане, выступаючы на міжнароднай канферэнцыі, прямо заявляе, што у нас ёсць права, у рэжыма ёсць права прорубіць сілаю калідор у балтыйскія порты, таму што нам закрылі эканамічныя магчымасці гандляваць праз гэтыя порты. Там Сувальскі калідор прорубіць. Ён кажа, што яны будуць выкарыстоўваць узброеныя сілы Рэспублікі Беларусь дзеля таго, каб стварыць калідор па земле для пастаўкі тавараў. Ну, увогуле, заявы з боку першага намесніка дзяржсакратара з Савета бяспекі, а сёння уже начальніка генеральнага штаба ўзброеных сіл Павла Муравейкі. Так што вось начальнік генштаба, чалавек вайны, прызначаны на пасаду. Цікава, што Лукашенко здымае Гулевіча адразу пасля вяртання з Масквы, калі адбылася гэты начны даклад яму, Шайгу, яму, ну Пуціну, а ён там сядзеў як на чацвярэньках, да? Побач, даклад Шайгу і Герасимова, і прызначае Муравейка за некалькі гадзін да прылёту Пуціна. Ну, маскоўскі след, ну тут полностью чытаецца, пагадзіцеся, да? То есть здымае аднаго пасля Масквы і перад прыездам Пуціна прызначае прамаскоўскага генерала. Так што пазней нашы незалежныя чыгуначнікі давалі інфармацыю аб тым, што зараз ідзе распрацоўка маршрутаў лагістычных па паставак зброі на тэрыторыі Беларусі, войскаў на тэрыторыі Беларусі. Усё гэта разам, калі сабраць, ну гэта выглядае на падрыхтоўку да некаторых дзеянняў. Альбо ну, гэта дэманстрацыя, зноў ж такі, сілы. Для чаго? Для таго, чтобы паўплываць на мірныя перамовы ў Швейцарыі. Ну і апошняе, тут можна доўга расказваць, гэта непрызнанне Зеленскага. Яны жа заводзяць гэты тэзіс у Мінску, што ўсё, раней казаў гэта Лаўроў, а зараз у Мінску, што Зеленскі нелегітымен. Значыцца, і яны прыцягваюць Януковіча. Быў там Януковіч, не быў, але таксама вось такі меседж. Вось гэта карэніца легітымнай улады. Уяўляем сабе, Януковіч уязджае на кані у Кіеў, кветкі пад каня усе кідаюць, людзі стаяць толпамі, апладзіруюць і ўвазводзяць на трон Януковіча. Ну, смеху варта, да? Але гэта зноў жа такі, каб захаду даць нейкі меседж, сігнал. Мы не прызнаем легітымнага прэзідэнта Украіны Зеленскага, а вось тут ёсць у нас у запасе Януковіч. Рацыя. Спадар Павел, хачу спытацца ў вас пра Лукашэнку, увогуле і ягоную вагу. Гэта лялька, якой лялькаводзіць Крэмль на сённяшні момант? Бо, вы ведаеце, у нас выходзіла інтэрв'ю з эстонскім аналітыкам Арне Віедла, і ён сказаў, так вось вельмі ўпэўнена, прыбяруць Лукашэнку, да часу яму засталося няшмат, імаверна, вось максімум да наступных выбараў, вывезуць як Януковіча, праходзяць некалькі дзён, гэтая гісторыя з самалётам Януковіча. Ну, Лукашенка, наколькі ён увогуле сёння гулец, ці мае ён нейкія магчымасці для манёўраў, як вы лічыце? На мой погляд, у нас няма ўжо знешняй палітыкі, і што б там Сергей Фёдорович Алейнік, міністр замежных спраў Лукашэнкі, не казаў, яна не існуе. Гэта абсалютны прыдатак расійскай знешняй палітыкі. Усё, што кажа Крэмль, усё паўтарае Мінск. Усё, што патрэбна Крамлю, зробіць знешняя палітыка Беларусі, не хочется казаць, а Лукашэнкі, да? І гэта жах у такім стане разбураным, несамастойным, не маючым права ні на запятую, знешняя палітыка Беларусі ніколі не знаходзілася. Але я не здзіўлены. Сергея Фёдоровича Алейніка, на жаль, ведаю некалькі дзесяцігоддзяў. Гэта чалавек без волі, без характару, бесхребетны, вельмі шматслоўны, чалавек, які не мае сваёй выразнай пазіцыі, і чалавек, які не прабеларускі.
Што тычыцца военной палітыкі, яе таксама няма. Прыклад, які мы прывялі, Гулевіча здымае па указцы з Крамля, Муравейка прызначае па указцы з Крамля. Выкарыстанне тэрыторыі Беларусі для агрэсіі, разбудова інфраструктуры военной. Военная палітыка Беларусі падпарадкавана Расійскай Федэрацыі поўнасцю на 100%. І разам і знешняя і военная палітыка Беларусі сённяшняй рэжыму Лукашэнкі не адпавядае нацыянальным інтарэсам Беларусі. Гэта не адпавядае нацыянальным інтарэсам Беларусі і беларускага народу на 100%. Так што гэта не беларуская палітыка, гэта імперская палітыка, якая рэалізуецца яе прадстаўніком у Беларусі, якім з'яўляецца Лукашенко. Прыезд Пуціна ў Мінск на мінулым тыдні засведчыў, што Лукашенко ператвараецца, калі ўжо не ператварыўся, ў губернатара расійскага рэгіёну. Сведчаннем гэтаму таксама з'яўляецца той факт, што генерал Карпенкоў, які, як мы ведаем, вялікі прыхільнік рускага міру, рускага свету, ён збудаваў ужо па ўсёй краіне сетку спецпадраздзяленняў унутраных войскаў Беларусі, якія атрымалі адпаведнае аснашчэнне, зброю, матэрыяльнае забеспячэнне. Яны знаходзяцца, бадай жа ў 12 гарадах Беларусі, 10 гэта мінімум, там уже збіліся з ліку, да? Ва ўсіх абласных цэнтрах, у буйных цэнтрах краіны, і яны падпарадкоўваюцца рускаму генералу ў Беларусі, Карпенкову. Карпенкоў ідзе далей. 2 мая ён рэгіструе фонд пад назвай «Маладая гвардія». І гэты фонд «Маладая гвардыя» зарэгістраваны ў будынку Нацыянальнай бібліятэкі Рэспублікі Беларусь. Кіраўніком Нацыянальнай бібліятэкі Беларусі з'яўляецца некі Вадзім Гігін, які не злазіць з расійскіх прапагандысцкіх тэлеканалаў, у тым ліку і ў Салаўёва, і на Першым канале. Ён прадстаўнік абсалютна рускага міру, які супраць нашай гісторыі, у тым ліку звязаны і з паўстаннем Кастуся Каліноўскага, і гэтак далей. Это просто рускі чалавек, які выступае за рускі мір. Ён робіць выставы, прысвечаны СВО ў Нацыянальнай бібліятэцы Беларусі. Усіх іх звязвае яшчэ і вядомы нам усім сумна Азаронак. А ўсе і Гігін, і Азаронак уваходзяць у Белую Русь. Белая Русь, якую узначальвае Раманаў, абсалютна прарасійскі чалавек, які забараніў свае доктарскія дысертацыі па пытаннях фактычна заходнерускай палітыкі, значыцца прызнанне Беларусі заходнерускім краем. Мы памятаем гэта з нашай гісторыі, на жаль. Так вось гэтая кампанія звязана з Карпенковым. І Карпенкоў стварае фонд «Маладая гвардыя». А ці ведаем мы, што Единая Россия, гэта аналаг Белай Русі ў Беларусі, таксама мае крыло пад назвай «Маладая гвардія». І гэта моладзевае крыло Адзінай Расіі. І Карпенкоў, зведама ці незведама КГБ, якое павінна забяспечваць нацыянальныя інтарэсы Беларусі, рэгіструе ў Беларусі фонд «Маладая гвардыя». То есть ён робіць копі такое расійскае, да, у Беларусі. Цікава, Карпенкоў, каментуючы стварэнне гэтага фонда, ён зноў вылез на экраны, ён жа атрымаў там ад Лукашэнкі па шапцы, менавіта на той нарадзе з вайсковымі, да, калі ён сказаў, тут некаторыя заіграліся з Вагнерам. Ён кажа, што гэты фонд будзе займацца ў тым ліку дапамагаць палітыкам у Беларусі. Я вам скажу, як дасведчаны дзяржаўны службовец, былы міністр і амбасадар, усім вядома ў Беларусі, што адзіны палітык у Беларусі гэта хто? Вусаты чалавек. Калі Карпенкоў кажа ў множнай лічбе палітыкамі, да, ён што мае на ўвазе? Што ў нас будуць з'яўляцца палітыкі? Ён фактычна дае месседж Лукашэнкі. І на гэта Лукашенко не рэагуе, разумееце? І вось тут вельмі цікавая гісторыя. Ён фактычна не можа рэагаваць на Карпенкова, бо ён разумее, што прыляціць з Крамля, што ён працуе пад дахам Крамля. Стварыўшы Губопік, гэта прарасійская структура, спецпадраздзяленні прарасійскія, дзе расійскія трыкалоры, фонд стварае «Маладая гвардыя». І да чаго я веду? Значыцца, ўжо трэці элемент, унутранай палітыка пераходзіць пад кантроль Крамля. Да, Лукашенко адмініструе тэрыторыю Беларусі. Тут мы не будзем з вами спрачацца. Ён прызначае, ён здымае, ён нарады праводзіць. Але ўжо ў сітуацыі крытычнай ужо кантроль над Беларусю будуць мець унутраныя войскі. Альбо Лукашенко пачне, прабачце, чесаць репу
і КДБ пачне яго дзейнічаць, бо гэта абсалютнай падставай пад Лукашенко. Так што прагноз эстонскага эксперта, я не тое, што згодны з ім на 100%, але што такія рызыкі існуюць, яны навідавоку. Інакш іх растлумачыць немагчыма. Ну так, і хто зараз большы губернатар пуцінскі, атрымліваецца Лукашенко ці Карпянкоў? Цікавае пытанне, а яшчэ сітуацыя будзе мяняцца. Шаноўная публіка, напішыце вашае меркаванне. Рацыя. Спадар Павел, вы сказалі, што вось адносіны з Захадам разбураныя па сутнасці, там няма знешняй палітыкі, а ў гэты час заява Дональда Туска пра магчымае адкрыццё памежнага пераходу Баброўнікі. Вельмі цікава, нелагічна неяк выглядае, яшчэ даходзяць сігналы, што раней з польскага боку і з беларускага боку там яшчэ рамантавалі дарогу па поўнай праграме, там арганізавалі па сутнасці аўтабаны. Што вы думаеце пра гэта? Што это за сігналы? Я думаю, што гэтая прычына звязана з тым, што малыя прадпрымальнікі пісалі шмат скаргаў ва ўрад і воеводзе падляшскага воеводства. Я сустракаўся з ім, таксама з віцэ-маршалкам сената Польшы, які былы воевода падляшскі, спадар Жыўна, ён абраны менавіта ад падляшскага воеводства. Менавіта яны звярталіся неаднойчы да урадавых структураў з прапановай адкрыць гэты пагранічны пераход, бо гэта ўплывае на іх бізнес, малы і сярэдні, і для іх важна гэтая камунікацыя. Зразумела, што і мы ў нашых сустрэчах і ў Міністэрстве ўнутраных спраў, у Міністэрстве замежных спраў Польшы і ўсіх інтэрв'ю за гэты час я даў, можа, десяткі інтэрв'ю вядучым польскім тэлеканалам, і ТФН-24, ТФН, і Пальсат, і Rzeczpospolitej, газета Выборча, і твіты, і ўсе сустрэчы з польскімі палітыкамі, я кажу, што стратэгія павінна быць двухкірунковая. З аднаго боку кірунак, зразумела, што Польша забяспечвае сваю бяспеку з улікам нелегальнай міграцыі і плюс патэнцыяльнай агрэсіі, пра што кажуць афіцыйна прадстаўнікі польскага ўраду і прэм'ер-міністра. З другого боку, нам важна, каб Беларусь не пераўтварылася ў Паўночную Карэю, і нам важна адкрываць пагранічныя пераходы і максімальна з улікам таго, што Лукашенко робіць усё, каб перашкодзіць працы замежным консулам, дапамагаць стварыць сістэму лепшай магчымасці атрымання візаў для беларусаў. Так што тут укладваецца ў стратэгію дапамагаць бізнесу і ўсё ж такі нейкі элемент у кірунак адкрыцця для грамадства. Але гэта звязана і з выбарамі ў еўрапейскі парламент. Зараз ідуць сустрэчы, і прэм'ер-міністр Польшы зрабіў гэту заяву ў Беластоку падчас выбарчага сходу прадстаўнікоў грамадзянскай платформы на выбарах еўрапейскі парламент. Так што тут тры фактары, якія працуюць. Так, Украіна вяла бойкі гандаль з Лукашэнкам і ў 20-м, і ў 22-м годзе, і ў 21-м там рэкорды біліся, экспартныя цуды і так далей. Чым гэты гандаль скончыўся, у выніку мы все добра ведаем. Мы кажам з вами тут пра ўсё ж такі фізічных асобаў. Зразумела, наша пазіцыя як НАУ, якая займаецца санкцыямі, мая як прадстаўніка ў кабінеце, што санкцыі павінны быць моцныя, маштабныя, сістэмныя, сектаральныя, датычны павінны быць рэжыму Лукашэнкі. Людзям жа трэба даваць магчымасць выязджаць і прыязджаць. Значыцца, людзі, конечно, нейкія тавары будуць вазіць. Так што гэта не ідзе пра паўтарэнне той гісторыі, якая была з Украінай. Тут я з вами пагаджуся. Таму што напярэдадні вайны ў мяне былі сустрэчы, напрыклад, тут у Варшаве з намеснікам міністра замежных спраў Украіны. І тады мы папярэджвалі, што менавіта маштабны гандаль з Лукашенко прывядзе да вельмі негатыўных наступстваў. Неаднойчы я таксама выступаў на украінскіх тэлеканалах. Былі спрэчкі тады з Сахрамі, кіраўніком «Слуга народа» у фракцыі Верховнай Рады Украіны. Я папярэджваў і казаў, што нельга гуляць з Лукашэнкам, што ён падманіць. У выніку так і атрымалася. Так што гандаль быў, а пазней ён даў тэрыторыю для вайны. Выбары ў каардынацыйную раду, будзем лічыць, што ўжо скончыліся. Прагаласавалі тысячы людзей, а не сотні тысяч. Зразумела, там запалохванні, сама эта працэдура галасавання непростая. Скажыце, якое вось вашае ўражанне? Вы расчараваны, не расчараваны? Ці все па плане ідзе, як вы лічыце? Па-першае, яшчэ час ёсць, таму я заклікаю ўсіх тых, хто глядзіць гэты эфір да 23:00 па беларускаму часе, прагаласаваць. Гэта вельмі лёгка зрабіць, зайсці на тэлеграм-канал Коордынацыйнай рады і прагаласаваць бяспечна праз веб-старонку, асабліва за мяжой. І гэта не стварае ніякай небяспекі. Праз VPN, які прапанаваў
напісаў таксама Павел Лібер новы, гэта таксама бяспечна. Гэта вельмі важна, бо калі мы не галасуем, не ствараем свой прадстаўнічы орган, мы аддаем свае галасы Лукашенку. Вось шмат пытаюцца пра пагранічныя пераходы, пра візы, пра легалізацыю. Пераходы гэта тычыцца беларусаў унутры, візы гэта тычыцца беларусаў унутры, легалізацыя гэта тычыцца беларусаў за мяжой. Путін акупуе Беларусь. Пытанне нашай незалежнасці самастойнай. Хто будзе прадстаўляць інтарэсы беларусаў, хто будзе весці барацьбу за інтарэсы беларусаў? Ну, зразумела, хтосьці скажа, Ціхановская ў стане адна ўсё вырашыць. Калі мы абіраем 80 прадстаўнікоў, то менавіта яны будуць рупарам, голасам беларусаў, яны будуць перашкаджаць таму, каб лёс Беларусі і беларусаў вырашаўся без нас. Таму, калі ласка, прагаласуйце. Гэта вельмі важна. Ну, інакш які ў нас будзе мандат? Мы будзем хадзіць і будуць пытацца, а хто вы такі? Сколько за вас прагаласаваў? 100 чалавек? Ну, так і, ну, і да пабачэння, кажуть, да? Так ми ж з вами розуміємо, що йде велика гульня. Гуляє Лукашенко, але Захад так само гуляє. Він розуміє, що Лукашенко контролює територію Білорусі, а ми демократичні сили. Що ми тоді контролюємо? Значить, ми не можемо навіть зібрати стільки людей. У нас шмат було дискусій на конт навіть руху силового сценара у Білорусі. Про які сценари ми можемо зараз сказати, коли ми навіть проголосувати не можемо. Просто проголосувати. Да. Для этого було зроблено шмат чого, щоб не проголосувати, скажу так. Гэта і гісторыя з планам перамога. Гэта, конечно, і неактыўная падтрымка, можа, шырокая ў сродках масавай інфармацыі. Гэта дэматывацыя людзей перадусім. Гэта тое, што зрабіў рэжым, заблакаваў VPN у Беларусі. Тое, што рэжым узбудзіў крымінальныя справы, прызнаў усіх нас экстрэмістамі, і ўсе 25-7 кандыдатаў атрымалі крымінальныя справы. Ён рабіў гэта сістэмна. Но гэта не азначае, што мы павінны здацца. Я, Павел Латушка, не здаюся. Я хачу працягваць гэту барацьбу, але мне таксама патрэбен ваш голас, ваш мандат, што я маю права весці барацьбу за тыя інтарэсы, пра якія мы толькі што вось некалькі 10 хвілін казалі. Бо, ну, хто ж будзе гэта рабіць? Ну, не я, абірайце іншага, правда? Ну, але гэта вельмі важна. Не аддавайце голас свой Лукашенку. Для нас вельмі важна быць моцнымі. Таму я спадзяюся, што яшчэ ёсць час і варта прагаласаваць, і неабходна прагаласаваць за каардынацыйную раду. Спадар Павел, у мяне да вас апошняе важнае, можа быць, недыпламатычнае пытанне. Яшчэ да таго, як распачаліся выбары, значыцца, каментатары каментавалі, аналітыкі давалі аналітыку, што фаварытам на гэтых выбарах з'яўляецца ваш спіс, а вы ў гэтым спісе фронтмен. І што ўвогуле каардынацыйная рада – гэта такі вось інструмент для Паўла Латушкі, які можа стаць лідарам дэмсілаў у Беларусі. Но ў мяне пра іншае пытанне. Магчыма, наперадзе гістарычны момант, дынамічныя падзеі будуць. Ці чакае нас істотнае перафарматаванне дэмсілаў, а не касметычнае? Таму што сённяшні канструкт многія лічаць неэфектыўным. Ну, гэта была першая спроба дзеля таго, каб мы мелі моцную каардынацыйную раду, якая магла бы ўплываць на фарміраванне выканаўчага органа аб'яднанага пераходнага кабінета, зразумела, ў ўзаемадзеянні са Светланай Ціхановскай, прэзідэнткай элект. Але, на жаль, мы пакуль гэты экзамен не здаем. Таму у нас сітуацыя, не скажу, што палепшылася ў гэтым кантэксце. Тут жа не пытанне на ўплывы, тут не пытанне на перацягванне коўдры. Мы шлі вельмі з адкрытай, яснай, дакладнай пазіцыяй. Узмацнення прэзідэнта элект, узмацнення аб'яднанага пераходнага кабінета як выканаўчага органа і атрымаць упершыню абраны прадстаўнічы орган у гэтым, які бы заняўся не балбатнёй, не просто, што прыйшлі паглядзець, а працаваць. Вы ведаеце, як працуе каманда НАО. Учора, напрыклад, мы ўзялі пад кантроль дзяржаўны рэестр музейнага фонду Рэспублікі Беларусь. Сёння сустрэчы з двумя адвакацкімі кампаніямі. 6 чэрвеня адбудзецца суд акружной у Варшаве па пытаннях пераследу злачынцаў рэжыму за гвалту адносіных да беларусаў. Мы адвезлі дасье, усе дакументы ў міжнародны крымінальны суд по военному злачынству Лукашэнкі. Падрыхтавалі уже дасье, я спадзяюся, яно трапіць у міжнародны крымінальны суд за злачынствы супраць чалавечнасці у адносінах Беларусі. Мы канкрэтныя, мы робім справу, і мы ідзем у Каардынацыйную раду, каб яна была канкрэтная, каб яна займалася справамі, а не балбатнёй. І прыняцце, напрыклад, рэзалюцыі Каардынацыйнай рады, не блакаваць мяжу, выдаваць візы для беларусаў, не ствараць з Беларусі Паўночную Карэю. Гэта дакумент, на падставе якога можна хадзіць і лабаваць. У Брусэлі, вось зараз прыязджае наступным тыдні дэлегацыя з Брусэлю. Ну і калі я пакладу такую рэзалюцыю Каардынацыйнай рады, абранай сотнямі тысяч беларусаў, ну, пагадзіце, гэта адно.
одно. Калі я пакладу такую рэзалюцыю Рады, якая абрана 5000 чалавек, гэта зусім іншае. Чаму мы так не зразумелі? Чаму мы не дайшлі з гэтай інфармацыі? Конечно, праблемы папярэдняй Координацыйнай Рады не далі нам выцягнуць гэтую сітуацыю, бо імідж другой Координацыйнай Рады быў вельмі сапсаваны. Там сапраўды не было рашэнняў, было все вельмі непразрыста, было вельмі зацягнута, шмат было спрэчак, сварак, і ў выніку мы атрымалі то, што атрымалі. Но, але мяне гэта не дэматывуе, трэба далей працаваць. Я не зараз вяду ніякую, скажем, барацьбу за лідарства. У нас ёсць лідар, я падтрымліваю лідара, але нам патрэбна мець моцны рух, які мае і прадстаўнічы орган, выканаўчы орган, і прэзідэнта элект. Спадар Павел, шчыра вам дзякуй, што знайшлі час, нягледзячы на занятасць. Дзякуй вам. Шановныя гледачы, міру вам, чакаем ад вас меркаванняў. Канешне, сітуацыя ў Беларусі з майго пункту гледжання крайне казытлівая. Даруйце, калі ласка, можа быць і вайна, а можа быць і горшая, чым ва ўкраіне, але спадзяемся, канешне, што все это блеф і сітуацыя будзе выпраўляцца. Да сустрэчы.